Вы глядите канал «Свобода Премиум», радио «Свобода». Для вас працуе Дмитрий Гурневич у Празе. И на сувязі са мной з Менску ксёндз біскуп Юрий Касабуцкі. Вітаю вас. Вітання. Ксёндз біскуп з'яўляецца дапаможным біскупам Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. І першае пытанне, ксёндз біскуп, да вас. Ці даўно вы камунікавалі з мітрапалітам Тадеушам Кандрусевічам? Таму што мне падаецца, што ўжо некалькі добрых тыдняў ён не дае інтэрв'ю. І па вялікім рахунку і вернікі, і грамадзяне Беларусі, которые не з'яўляюцца каталікамі, цікавяцца, чым жыве галава каталіцкага касцёла Беларусі, як ён жыве і дзе ён зараз знаходзіцца. Я меў контакт з ім гадзіну таму. У нас была сёння канферэнцыя епіскапату, бо мы маем такія два разы на год паседжанні. І сёння яно адбылося ў трошку іншым фармаце. Владыка Тадеуш быў з намі таксама онлайн. Ён зараз знаходзіцца ў Польшчы, недалёка ад Беластока. І сёння ён знаходзіўся ў аднаго са сваіх сябраў, у яго парафіі, у якой ён госціць. Ці ён штосьці ведае, ці вы штосьці ведаеце, калі ён вернецца ў Беларусі, гэта ўвогуле бліжэйшым часам магчыма, таму што недавно было інтэрв'ю так званага міністра замежных спраў Ватыкану, который даволі скептычна глядзіць на перспектыву вяртання мітрапаліта ў Беларусь. Я б сказаў, што мы тут на месцы, можа, больш аптымістычна глядзім на гэтае пытанне. Мы сёння не акрэсліваем ані даты, мы не акрэсліваем ні часу. Мы разумеем, што гэта палітычная гульня, яна так хутка не скончыцца, але мы упэўнены ў тым, што наша малітва будзе прыносіць свой плён, свой результат, і абавязкова мітрапаліт вернецца, але калі, мы пакуль што не загадваем. Увесь час ён духоўна злучаецца з намі, увесь час мы ў кантакце, дзякуй Богу, сёння ёсць магчымасцяў вельмі шмат, каб быць у лучнасці, ён таксама піша, кіруе да нас сваё слова. Парою падчас набажэнства мы таксама злучаемся пры дапамозе нейкіх праграм, і ён таксама можа убачыць тых вернікаў, якія ёсць у касцёле. Вернікі могуць убачыць на экране, можа так не зусім у добрай якасці, але убачыць на экране таксама мітрапаліта. Гэта цікавы таксама досвед для нашага касцёла. Магчыма, зараз трохі незручнае пытанне для вас, але, можа, вы ведаеце, Галахер, дзяржсакратар Галахер сказаў пра тое, што былі высунутыя нейкія непрымальныя умовы ксяндзу біскупу Кандрусевічу, як умова вяртання. Вы штосьці ведаеце пра гэтыя умовы? Тут можна штосьці прыадкрыць, нейкую таямніцу? Я могу трошечку па-іншаму сказаць. Нам трэба, па-першае, што нам трэба зрабіць, это трошку спраставаць эту інфармацыю. Арцыбіскуп Галахер не сказаў, што былі высунутыя пэўныя умовы. Ён сказаў, што магчыма могуць быць высунутыя умовы, якія будуць непрымальныя. На сённяшні дзень гэтага няма яшчэ. Гэта пакуль што такі нейкі, напэўна, дыпламатычны крок, што ёсць пэўныя сітуацыі, у якіх можа аказацца, што касцёл не сможа прыняць нейкія умовы. Таму што мы разумеем, што вось проста прабачце нас, вы зрабілі памылку і вы прыедце, это было, напэўна, складана. Таму менавіта такія словы былі. Вельмі складана мне сказаць, таму што сёння пакуль што ніякіх умоў ніхто не ставіў. Пакуль што сёння ідзе гаворка пра тое, што мы разумеем, што ўсе тыя справы з пашпартам, з натуралізацыяй, іншымі тэрмінамі, якія сёння мы чуем пра нашага мітрапаліта, ўсё это штучныя справы, і ў чым менавіта праявіцца калісьці гэта палітычная гульня, нам сёння складана сказаць. Але пакуль што няма такіх умоваў яшчэ. Ксёндз біскуп, мне даводзілася размаўляць з некаторымі каталікамі ў Беларусі, і не буду казаць там пра палітычныя нейкія прыкметы, але я чуў такія меркаванні, што магчыма мітрапаліту Кандрусевічу не варта было ўмешвацца ў палітыку, і тады ўсё было цудоўна. Што вы на гэта адкажаце? Я на гэта адкажу, што ён і не ўмешваўся ў палітыку. Вось ён выказваўся пра выбары, напрыклад, пра міліцыю, хацеў сустракацца з міністрам Караевым. Так, ён не значыць ўмешальніцтва ў палітыку. Гэта таксама адносная справа. Ўмешальніцтва ў палітыку — это ўжо канкрэтна нейкія дзеянні. В дадзенай сітуацыі мітрапаліт Кандрусевіч, так як і нармальны кожны грамадзянін нашай краіны, асуджае насілле, якое было ў нашай краіне. Но мы не можем сказать, что насилия не было, что мы слепые, немые, ничего не бачим, ничего не чуем. И он пропонувал так само некие, может, свои
сродкі дапамогі ў нейкім пачатку нейкага дыялогу, можа, дзяржаўнай улады з грамадствам, і толькі ў гэтым. Мы ніколі не падтрымалі ні аднаго прозвішча, што мы кагосьці падтрымліваем, але кагосьці не падтрымліваем. Мы не давалі ніякіх палітычных напраўкаў меркавання, мы толькі заахвочваем да агульначалавечых каштоўнасцяў, на якіх павінна базавацца кожнае жыццё, кожная дзяржава. Таму складана сказаць, можа б ён і застаўся, калі б сядзеў ціха, зрабіў выгляд, што чалавек нічога не бачыць, не чуе, але толькі як тады жыць, куды дзець сумленне, вось гэта пытанне было. Вось, глядзіце, да гэтай пары папа рымскі Францішак не выказаўся, назваўшы імя мітрапаліта Кандрусевіча, скажем, не падтрымаўшы яго. І гэта ў некаторых вось людзей выклікае пэўнае пытанне, чаму ён гэтага не зрабіў. Ситуация трошечку зноў жа, яе трэба спраставаць. Папа рымскі не прамовіў імя мітрапаліта Тадэвуша Кандрусевіча дзесьці ў нейкіх публічных выступах. Што не азначае, што ён яго не падтрымаў, што не азначае, што некай не было падтрымкі, дапамогі, нейкіх дзеянняў, бо гэта трошечку было б неправільна. Так, можа, сапраўды нам хацелася б, каб папа рымскі на балконе на плошчы Святога Петра прамовіў, сказаўшы словы «Беларусь», «Кандрусевіч», якісьці іншыя. Але не толькі ў гэтым праяўляецца дзейнасць. Таму, напрыклад, сам прыезд арцыбіскупа Галагера таксама это быў па накіраванні папы рымскага, бо арцыбіскуп Галагер это трэцяя асоба ў каталіцкім касцёле. Папа рымскі, кардынал Паролін і узначальвае другую секцыю дзяржаўнага сакратарыяту арцыбіскуп Галагер. Таму это таксама быў жэст папы, які накіраваў свайго прадстаўніка для таго, каб ён на месцы разабраўся ў сітуацыі і таксама выказаў падтрымку нам, тым, якія тут працуем, застаемся, і таксама это была падтрымка для арцыбіскупа Кандрусевіча, але не абавязкова ўсе рэчы павінны быць аж так публічна зроблены. Вось вы падчас адной з прамоваў сказалі пра тое, што факты сведчаць аб тым, што касцёл у Беларусі пераследуецца. Гэта было эмацыйнае выказванне, ці ўсё ж такі вось сёння праз пэўны час вы маглі б зноў жа пацвердзіць гэтыя, магчыма, вы нейкія факты маглі? Тады на тым этапе гэта было бачна. Это было бачна, што сам факт таго, што ў Беларусь не смог ехаць мітрапаліт Кандрусевіч, это не акцыя супраць пэўнай канкрэтнай персоны, але это хутчэй было, каб запалохаць нейкім чынам нас. Каталікоў, якія тут ёсць, увесь касцёл у нашай краіне. І для таго, каб можна было, напэўна, нейкім чынам намі тут маніпуляваць, каб можна было прамыць нам у пэўным напрамку ідэалагічным мозг, і каб мы рабілі, можа, там альбо казалі пэўныя справы, пэўныя рэчы ў пэўным напрамку. Другая справа, таксама гэта былі факты, якія я пералічваў, іх было шмат, яны збіраюцца разам, і было бачна, што это быў такі моцны ціск. Аднак сёння мы трошачку бачым, што ўжо такога ціску, скажем, такога моцнага адкрытага ціску няма, хаця нельга сказаць, што вся сітуацыя змянілася чымсьці, таму што мітрапаліт не можа, як і не мог прыехаць назад у нашу краіну. Мы таксама знаходзімся сёння ў такой незразумелай сітуацыі, таму нейкім чынам так это жыццё наше выглядае такім, што вельмі складана сёння даць нейкую такую, можа, канкрэтную ацэнку, бо пасля таго, як мы даём нейкую ацэнку, трошачку змяняюцца пэўныя дзеянні. Бо пасля таго, як я даў такую ацэнку тых падзей, што сапраўды мы бачым адзін, другі, трэці, чацвёрты факты, якія сведчаць пра пераслед касцёла, то, напэўна, нейкім чынам перагледзелі гэтую інфармацыю, то і трошачку па-іншаму, можа, выглядаюць некаторыя справы. Ксёндз біскуп, ужо 2 месяцы працягваецца грамадска-палітычны крызіс у Беларусі, і вы бачыце некую магчымасць, некі інструмент выхаду з гэтай сітуацыі, бо па тых сігналах, якія людзі самі агучваюць у Беларусі, я не кажу толькі пра палітыкаў, то гэта супрацьстаянне ідэалагічнае, сілавое, оно не змяншаецца. Мы гэта бачым. Мы бачым тое, што адбываецца ў нашай краіне. Мы молімся паспяховае нейкае вырашэнне гэтага канфлікту, таму што гэты грамадска-палітычны крызіс, ён не можа трываць вечна. Але таксама гэтыя мірныя акцыі, якія працягваюць ужо такі доўгі час, якія збіраюць такую вялікую колькасць людзей, сведчаць пра тое, што людзі ўжо не будуць згаджацца з
той ситуації, в якої є, що людям уже так само надоело жити у системі запалохування, у системі репресій. І цієї репресії, чим більше репресій ми сьогодні бачимо, тим більше активність людей, які виказують свої маркування, свої незгодні з цим. Тому ми особливо сьогодні молимося, щоб це мирне супрацьстояння, щоб воно і далі було мирним, щоб воно врешті-решт скончилося, але щоб не було якого-небудь пролиття крові, або яких-небудь горших сценаріїв розвиття, які, так само ми сьогодні бачимо, це спроби розколоти наше громадство, столкнути цих людей одних на других, проявити некую агресію, і просто ми бачимо ось такі не вельми приємні позови такого сценарію, який повинен був би, комусь зіграти на руку. І ми тому молимося своїм чином, як у нашій країні все ж таки этот кризис скончился мирным шляхом. Я не могу сказать, мы не лезем в такую политику, я не являюсь политиком, как дать некое мирное выражение некой проблемы. Але то, что казали мы от самого початку, казал Костёл, я маю на увазі, казал Кондрусевич, диалог – это первое, что есть. Діалог, розмова, жадання этой розмови, готовність до розмови. Діалог на ровних позиціях, не на таких, що я начальник дурак, але на нормальних таких позиціях, що діалог. Ми можемо імкнутися до того, як нейким чином домовитися, чого ми хочемо. Бо всі ми громадяни цієї країни, усі ми з'являємося білоруським народом, не глядячи на те, що може ми маємо різні погляди, різні національності, різні релігійні приналежность наша, розные приоритеты політичні, але ми всі один народ. Ми жителі нашої країни, і ми повинні неким чином домовлятися. Ну, сьогодні ми не бачимо цієї доброї волі для домовлення, все це поки що тільки некие такі шоу, скажімо так, більш для картинки, але це не домова, не розмова партнерів, але ми молимося, як все ж таки до цього прийшло, і як у нашій країні зберігався супокой, і нормальне громадство нормальне, ми так вийшли наперед, будуючи свою. А як ви оцінюєте, наприклад, ця ідея не була озвучена, але, в принципі, у різних ситуаціях вельми часто церква виступає неким медіатором у вирішенні конфлікту. В Білорусі множество конфесій, засюди мирно вони проживали поміж собою, я маю на увазі і православних, і католиків, протестантів, і інші релігії, як там мусульмані, юдеї. Каб, наприклад, релігійні супольності виступили у якості ось такого, скажімо, моста поміж, не ведаю, як називається, народом і владою, ці опозицією і владою. Ми готові бути таким мостом, тільки ми так само не ведаємо, не зовсім ведаємо, розуміємо, може, що це означало. Вот тое, што на пачатку прапанаваў мітрапаліт Кандрусевич, ён прапанаваў якую-небудзь дапамогу менавіта быць такім мастом. Ён гатоў быў сустрэцца, ён сустрэўся з міністрам унутраных спраў, это была пазітыўная сустрэча, і мы былі вельмі здзіўлены, што праз некалькі дзён ён не смог ужо в'ехаць назад в Беларусь. Але это былі крокі да размовы, да дыялогу, хаця, можа, у той час пэўныя структуры, пэўныя сілы яшчэ лічылі, што дыялог не павінен быць, а трэба проста задушыць весь народны рух, але мы готовы быць таким памостам, толькі калі гэта будзе патрэба. Мы не будзем навязваць сябе, таму што мы таксама не зусім ведаем, якім чынам это адбываецца. І калі мы глядзім на іншыя краіны, то там хутчэй гэта адбываецца спонтанна, там просто рэлігійныя супольнасці становяцца як бы саломінкай, за якую хапаецца той, хто тоне, а то тады ўжо яны становяцца як такім памостам. Таму мы сёння мы готовы, але мы пакуль што до конца не ведаем, да чаго мы, што мы можам. Вы, пэўна, чулі пра выказванні аднаго з кіраўнікоў расійскіх спецслужбаў аб тым, што у Беларусі быццам бы рыхтаваўся ці то замах на кагосьці з такіх відных прадстаўнікоў лідараў касцёла, ці спрабавалі стварыць нейкі канфлікт іншай дзяржавы паміж канфесіямі, выкарыстаўшы каталікоў. Ці вы адчуваеце, як адзін з лідараў касцёла Беларусі, што сапраўды нейкія гульні, спробы выкарыстаць невядома кім, проста ці бяспечна вы сябе адчуваеце? Я кажу не толькі пра вас асабіста, а ўвогуле пра касцёл, пра святароў. Я ўжо даў адказ на гэтае пытанне. Тады, у той самы дзень, калі гаспадар Нарышкін гэтае пытанне агучыў. Увогуле, сёння ёсць вельмі шмат фейкаў. Ёсць вельмі шмат розных такіх спробаў выкарыстаць касцёл, і сапраўды я лічу, што гэта была адна са спробаў у нейкім плане выкарыстаць касцёл. Толькі менавіта іншай спецслужбы, не тых спецслужбаў, пра які ішла гаворка, пра гэтыя замахі. Вядома, што сёння галоўнае, што напалохаць
разделить, настроить полную частку насельства супротив другой части насельства. Я думаю, что это один из таких сценариев был, только что и он трошечку не удался, потому что люди поглядели на это, на несур'ёзную рэч. А ці сам касцёл, вот вы казалі пра тое, што гатовы быць, але не гатовы ініцыяваць, а ці, не ведаю, былі спробы, не ведаю, кагосьці з прадстаўнікоў улады, напрыклад, вось вырашыць гэты канфлікт, да вас асабіста звярталіся пра тое, што вы можете сказаць? Пакуль што не. Я маю на ўвазе, што пакуль што ніхто до нас не звяртаўся, то мы пакуль што займаемся сваёй справай, мы молімся аб гэтым мірнае, спакойнае вырашэнне сітуацыі ў нашай краіне, але пакуль што ніхто... Дарэчы, вось пасля першых такіх вось сілавых канфліктаў, які адбыліся пасля выбараў, вы таксама падчас прамовы гаварылі, што да вас асабіста прыходзілі таксама людзі пацярпелыя. Ці гэта тады былі адзінкавыя выпадкі, ці сёння ўжо ж такі гэтая сітуацыя працягваецца, ці сустракаюцца таксама святары далей з такімі сведчаннямі? Сітуацыя, на жаль, на вялікі жаль, працягваецца. І это не былі паасобная адзіная сітуацыя, сітуацыі вельмі шмат, і не паўтараюцца. Мы пробуем даваць нейкую псіхалагічную падтрымку, дапамогу гэтым людзям, таму што многія з іх, якія прыходзяць да нас, яны самі не ведаюць, што яны шукаюць. Я так разумею, што яны шукаюць нейкай, можа, псіхалагічнай падтрымкі, это не абавязкова людзі. Не то, што католікі, ввогуле не абавязкова людзі веруючыя, якія проста прыходзяць для таго, каб штосьці знайсці, таму што чалавек павінен выплеснуць увесь негатыў, якога ў яго сабралася вельмі шмат, але не заўсёды і не ўсюды ён можа гэта зрабіць. Таму мы стараемся нейкім чынам такую дапамогу человеку нести. Это, может, на сегодняшний день одна з найважнейших формаў той дапамоги, якую мы можем здзейсніць, потому что пэўная матэрыяльная дапамога людзям, якія звяртаюцца на нейкія розныя праекты сацыяльныя маем, але сёння хіба што вот, з майго пункту гледжання вот эта форма она прыняла такі нейкі моцны абарот. Вот у Беларусі ёсць таксама новы праваслаўны мітрапаліт, ці нейкія былі, скажыце, кантакты, не то што дыялога, а прынамсі вось знаёмства з гэтым чалавекам, бо учора, напрыклад, адбылася вельмі такая прыкрая паводле многіх людзей сітуацыя, калі мітрапаліт праваслаўны Веніамін параіў не выконваць гімн магутны Божа ў цэрквах у Беларусі. Такія канкрэтныя выпадкі я не хацеў бы нават каментаваць і штосьці казаць на эту тэму. Мы з уладыкай Веніамінам знаёмыя вельмі даўно. Мы перасекаліся на розных мерапрыемствах, і я ведаю яго з вельмі пазітыўнага пункту гледжання. Сапраўды такога вельмі глыбока веруючага чалавека, сапраўднага такога манаха, які прысвяціў сваё жыццё служэнню Богу. Апошнім часам мы не сустракаліся, мы даволі даўно не сустракаліся. Можа, таксама не спрыяе сённяшняя такая, можа, атмасфера, усе трошачку занятыя, нема такіх, можа, нейкіх больш мерапрыемстваў, на якіх мы ёсць канкрэтна. У госці мы пакуль што не хадзілі, але мне складана сказаць пра пэўныя такія, можа, выказванні, я стрымаюся якіх-небудзь каментарыяў. Вось пытанне я меў усяго задаць на пачатку, наколькі ускладнілася праца, напрыклад, касцёла ў сувязі з тым, што мітрапаліт Кандрусевіч, скажем так, не ўязніў на сваю радзіму. Ці ўсё ж такі, маючы вось такі самы інструмент, як зараз мы з вамі гаворым, гэтае пытанне ўсе вырашанае? Менавіта такім чынам мы таксама размаўляем з ім. Мы карыстаемся рознымі сродкамі. Это першае, ён далей кіруе касцёлам. У такім значэнні ён з'яўляецца нашым мітрапалітам, ён не звальняў. Но что сталося? Ведаеце, ситуация такая, что ввогуле на працягу існавання ўсёй нашай 2000-гадовай гісторыі хрысціянства, тады, калі адбываецца нейкая, можа, пераслед, калі нейкі ўціск, тады нейкім чынам людзі пачынаюць салідарызавацца, людзі пачынаюць актывізавацца. Таксама мы бачым сёння, што нейкім чынам мы больш салідарныя, мы праяўляем больш еднасць між сабою. І гэта таксама ёсць такая, можа, моцная падтрымка адны другіх. Мы падтрымліваем мітрапаліта, ён падтрымлівае нас. Мы тут на месцы, можа, больш паміж сабою размаўляем, больш сустракаемся, больш карыстаемся з розных сродкаў інфармацыйных для таго, каб мы маглі падтрымаць адзін другога. Мы нейкім чынам бачым ту большую такую салідарнасць людзей. Мы бачым неверагодную салідарнасць людзей розных канфесій,
Яна таксама ну, няма нічога дрэннага, што Бог не пераўтварае ў добро. І сёння мы бачым, што дрэнная сітуацыя, але сёння ёсць такая вот салідарызацыя людзей, і каталікоў, і праваслаўных, і пратэстантаў. Сёння мы нейкім чынам становімся бліжэйшымі. Людзі паміж сабою становяцца нейкімі такімі, ну, больш чулымі, больш адкрытыя сэрцы маюць. Ну, нейкім чынам я вот заўважаю, калі дзесьці в горадзе я сустракаюся з людзьмі ў краме ці дзесьці ў іншым месцы, я бачу, што сапраўды людзі нейкія іншыя становяцца. І таксама ў касцёле мы нейкія сталі трошачку іншыя, можа, бліжэй адны да другіх, нейкім чынам такім сказаць. Нават не хапае словаў, каб это выразіць. Угу. Ну, вы казалі пра ахвяр, а вось я разумею, што это пытанне абсолютна касмічнае такое. Не было ў вас такіх магчымасцяў, не прыходзілі такія людзі з іншага боку, я маю на ўвазе, ну, супрацоўнікі сілавых структур нейкія, которые вот хацелі пакаяцца, это ж вельмі важна сёння, і пра гэта мітрапаліт таксама калісьці гаварыў. Мы адкрыты абсалютна для ўсіх, мы нікому не скажам, што вы не можаце прыйсці, мы прымаем усіх, і кожны, хто хоча прыйсці, той прыходзіць у храм і можа размаўляць. Мы сёння, можа, не кажам пра пакаянне, але калі хтосьці прыходзіць таксама з добрым нейкім намерам, з тым, каб паразмаўляць, ну, то таксама мы нікому не кажам, што дзверы будуць зачынены, таму што ты зрабіў, такога няма. Мы адкрыты для ўсіх, мы заклікаем усіх, мы прызываем усіх, мы прымаем усіх. Вось, зноў жа, цікавае пытанне, бо вы пра гэта гаварылі ў прамовах, і мітрапаліт казаў пра вось тое выказванне, ну, хутчэй гэта такі лозунг, который гавораць удзельнікі мірных акцыяў пратэсту, ён гучыць па-руску «не забудзем, не прасцім». Мітрапаліт казаў, што ну, нельга казаць, што не прасцім. Але вот з пункту гледжання як святар, вот што вот вы маглі сказаць людзям, которые, напрыклад, маюць сітуацыю, што у яго сына у кагосьці паламалі рэбры, стралялі в упор, кагосьці там згвалцілі. Это вельмі складана на такім узроўні чалавечым, ну, сказаць, што добра, я табе прабачаю. Так, ты згвалціў майго сына, але давай забудзем, як кажа адзін чалавек, перагарнем эту старонку. Ну, я уже так спрабаваў на эту тему некалькі разоў падчас проповедзяў казаць штосьці. Гэта сапраўды псіхалагічная рана, якая застаецца. І тут ёсць як бы дзве справы. Адна справа – гэта прабачэнне, гэта міласэрнасць. Другая справа – гэта справядлівасць. Мы гэтыя сферы вельмі часта як бы перамешваем. Бо справядлівасць, так, ёсць такое паняцце як справядлівасць. Для гэтага пакліканыя ёсць суды, светскія суды. І нейкая справядлівасць павінна быць. Чалавек павінен прайсці праз нейкае ачышчэнне, але міласэрнасць і прабачэнне – гэта тое, да чаго нас заклікае Бог, да чаго нас заклікае Христос. Бо вся Біблія Новага Запавету, все прамовы Хрыста, пазнейшае навучанне апосталаў, яно пранікае проста вот этой думкай пра міласэрнасць. Будьце міласэрнымі, бо я міласэрны, кажа Бог. Калі ты хочаш, каб прабачыў табе Бог, ну, то ты таксама прабач іншаму чалавеку. І я заўсёды паўтараю, што прабачэнне гэта не аднаразовая акцыя. Вельмі вялікая памылка, калі хтосьці лічыць, што вот прабачу все, это раз і все. Прабачэнне это вельмі доўгая праца над сабой. І як, напрыклад, казаў нам святы Ян Павел II, я ўжо не памятаю, якім коменце это написал, что той чалавек, які прабачае, ён не праяўляе слабасць. Наадварот, ён, калі ўжо сумеў прабачыць, ён становіцца сильным, моцным. Чаму? Тому што ён працаваў над сабой, і ён унутры сябе, ён перамог тую якасць, якая перашкаджала яму. Ён перамог крыўду, ён перамог, можа, нейкі боль, ён перамог, можа, нейкі эгоізм, які заўсёды падказваў, што мяне пакрыўдзілі, я ніколі не зміруся з гэтым. Ён становіцца больш моцным. Таму гэты працэс. І ў нас, у нашым грамадстве, я лічу, што гэта будзе доўгатрывалы працэс. Таму што, ну, сапраўды, калі ёсць вялікая крыўда, вот это пабітыя людзі, асабліва тыя, которые згвалцілі, якіх там, ну, розныя ёсць рэчы, па-рознаму кожны чалавек это перажывае. Это будзе трывалы працэс, і все залежыць ад чалавека, наколькі ён сумее. Але калі ён не будзе нічога рабіць над тым, каб прабачыць, ён не сможа выкінуць з сябе гэта зло. Ён будзе яго трымаць, ён будзе яму як чарвяк, будзе есці яго знутры.
Біскуп, ще такое пытанне. Я якраз кончыў чытаць сёння энцыкліку папы Францішка «Фрателі Туці», і там, гэта апошняя яго энцыкліка, і там вельмі шмат гаворыцца пра палітыку. Вось гэта тое, пра што у чым папракалі і прадстаўнікі ўлады, як вы кажаце, абсолютна беспадстаўна мітрапаліта, што ён займаўся палітыкай. Але папа рымскі, у прынцыпе, разважае на ўсіх гэтых старонках гэтай энцыклікі менавіта пра ўдзел каталікоў, вернікаў у палітыцы на палітычныя пытанні. Ці азначае гэта, што ў прынцыпе у гэтым няма нічога заганага, калі чалавек веруючы, каталік, напрыклад, хрысціянін увогуле займаецца палітыкай, агучвае палітычныя пытанні. Зрэшты, на захадзе это звычайная з'ява. Існуюць хрысціянска-дэмакратычныя партыі, або, напрыклад, партыі свецкія, але з вялікім такім фактарам рэлігійным. У Беларусі чамусьці гэта спрабуюць вельмі моцна падзяліць, як быццам бы гэта штосьці забароненае. Палітыка – гэта частка жыцця чалавека. Рэлігія – гэта частка жыцця чалавека. Вядома, што мы як структура, як касцёл, мы тут не лезем у эту палітыку, но мы разумеем, чаму, так? Бо агульна ў свеце кожны чалавек мае права мець сваё меркаванне. Сёння, можа, у нашай краіне нам кажуць, што нельга мець сваё меркаванне. Меркаванне адно, яно павінна быць такім, якім кажуць нам ідэолагі. Да? Але увогуле нармальна, кожны чалавек мае сваё меркаванне, мае свае погляды, мае права да таго, каб гэтыя погляды свае выказваць, мае права да таго, каб гэтыя свае погляды нейкім чынам прадстаўляць, прапаноўваць іншым людзям. І, напрыклад, калі мы, як хрысціяне, я кажу сёння пра ўсе канфесіі, напрыклад, змагаемся за захаванне жыцця, як найбольшага дару, які мы атрымалі ад Бога. Калі мы кажам пра пэўныя там прынцыпы справядлівасці, іншыя рэчы, то нельга сказаць, што мы далёкія ад жыцця, мы далёкія, але хтосьці можа сказаць, што это палітыка. Таксама і палітычныя тыя партыі, ёсць тыя партыі, якія несуць у сабе прапаганду хрысціянскіх каштоўнасцей. Я не лічу, што мы не маем права прапанаваць гэтыя каштоўнасці, але ёсць партыі, якія, напрыклад, прапануюць процілеглыя каштоўнасці. Яны таксама маюць права існаваць, таму што гэта погляд чалавека. Мы маем права весці дыскусію, размаўляць. Можа, мы ўжо павінныя былі зрабіць нейкія высновы з гісторыі, калі былі так званая у косці святая інквізіцыя ці іншыя рэчы, калі людзі забівалі за нейкія погляды, ўжо пора да таго дайсці, мы жывем у 21 стагоддзі, і таму я лічу, што гэта нармальна, абсалютная справа, толькі галоўнае, каб чалавек заўсёды заставаўся чалавекам. Каб чалавек заўсёды стараўся кіравацца нейкімі прынцыпамі дыялогу, размовы, нармальнай размовы. Мы збіраемся дома за адным сталом на вячэру, і кожны прыходзіць з працы, кожны мае свае нейкія погляды, штосьці ўбачыў, мы дзелімся інфармацыяй таксама і ў грамадстве. Чаму не? Фёдор біскуп, і апошняе пытанне да вас. Як, на вашу думку, чалавек мае, я не ведаю, змагацца, жыць, існаваць, суіснаваць з аўтарытарнай дзяржавай, которая, ў прынцыпе, яна супраць ідзей святога пісання, ў прынцыпе, навучання грамадскага касцёла. Вось, што ён павінен рабіць? Падпарадкавацца, бо ёсць кесару, так, і ёсць Бога Богаву. Выходзіць, што чалавек, который жыве ў дзяржаве на аўтарытарнай, мае падпарадкавацца, бо гэта, яго вучыць Бог адно, рэлігія, так, а вось дзяржава, іншая ўлада. Перш за ўсё, мы кажам пра тое, што кожны чалавек, не гледзячы ні на што, у любым месцы, у любой сітуацыі павінен заставацца чалавекам. Чалавекам з вялікай літары. Это што азначае? Это азначае, што ён павінен мець пэўнае сфарміраванае сумленне, якое падказвае яму, якім чынам паступаць, што яму рабіць. Перш за ўсё, это той фундамент маральных каштоўнасцяў, на якіх ён жыве. Бо калі нейкая аўтарытарная сістэма нам прапануе пэўныя іншыя каштоўнасці, напрыклад, якая кажа забіваць, якая кажа красці, якая кажа чужаложыць, это сапраўды чалавек мае права выбару. І таму мы кажам, вот это Богу Богава, кесарю кесарева, што чалавек перш за ўсё павінен застацца чалавекам. Калі гэта чалавек веруючы, ён павінен захаваць свае адносіны з Богам, ён павінен захаваць свае адносіны з Хрыстом. І гэта справа, сапраўды такая, это справа такая, справа сумлення чалавека.
Нельга казаць, што чалавек павінен займаць тую ці іншую пазіцыю. Ему падказвае сумленне, ён мае свае погляды. І вот в любой сітуацыі, в любой сістэме, в сістэме ліберальнай, якая абсалютна, напрыклад, прапануе чалавеку паўную свабоду, але з гэтай свабодай таксама трэба умець яшчэ штосьці зрабіць і умець карыстацца. Таму перш за ўсё вот это вот маё такое суб'ектыўнае меркаванне, што чалавек павінен захаваць свае чалавечыя рысы, чалавечыя якасці. Перш за ўсё быць сабой, быць добрым чалавекам, не дрэнным, быць неабыякавым да іншых людзей. А далей сумленне яму падкажа, што яе зрабіць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што маім сёння госцем на сувязі з Менску быў ксёндз біскуп Юрый Касабуцкі, дапаможны біскуп Мінска Магілёўскай архідыяцэзіі. А вы глядзелі канал Свабода Прэміум. Для вас працаваў Дмітрый Гурневіч у Празе. Заставайцеся са свабодай. Дзякуй.